Шаноўныя наведвальнікі музеяў, аматары літаратуры, гісторыі, мы сёння будзем з вами знаёміцца з такім творам Якуба Коласа «Дрыгва». Мы у Дзяржаўным літаратурным мемарыяльным музеі вырашылі зрабіць з нагоды 75-годдзя перамогі і 85-годдзя другога выдання аповесці Якуба Коласа «Дрыгва» онлайн выстаўку, якая якраз таки прысвечана гісторыі напісання, асаблівасцям гэтага твора. Бо вядома, што «Дрыгва» досыць вядомая, яна была экранізавана, яна была пастаўлена ў тэатры і ў оперы. Аднак ёсць сапраўды вельмі цікавыя моманты, на якіх хацелася б спыніцца, падкрэсліць, звярнуць вашу увагу. Варта сказаць, што сапраўды «Дрыгва» Коласа адна з самых вядомых яго твораў, адна з самых вядомых аповесцяў. Пачаў, калі гаварыць пра пачатак напісання «Дрыгвы», то гэта канец 1932 года. І тут досыць выпадкова Коласу трапілася гэта інфармацыя, бо у адным са сваіх публіцыстычных артыкулаў Якуб Колас згадвае гэтую падзею наступным чынам. Летом 1932 года была наладжана экспедыцыя трох акадэмій навук: усесаюзнай, украінскай і беларускай, для шырокага навуковага вывучэння Палесся. Адзін з удзельнікаў экспедыцыі ў часе раз'езду напаткаў старога партызана, дзеда Талаша, дужа актыўнага ўдзельніка партызанскай вайны падчас белапольскай акупацыі Палесся. Рассказ старога партызана аб баявой дзейнасці сумесна з Чырвонай арміяй быў перададзены мне. Рассказ гэты мяне дужа зацікавіў, і я палажыў яго ў аснову сваёй аповесці «Дрыгва». Так пісаў Якуб Колас. Цікава, што падчас разбору гэтых нататак тады тагачасны віцэ-прэзідэнт Акадэміі навук, калега Якуба Коласа, Васіль Шчарбакоў, прафесійны гісторык, вось гэтыя нататкі узяў, яны яго зацікавілі, і аддаў свайму калегу і добраму знаёмаму Якубу Коласу. І Колас яшчэ згадвае у гэтым жа матэрыяле наступныя звесткі. Аповесць «Дрыгва» я пачаў пісаць у канцы 1932 года, а скончыў у канцы 1933. Пісаць мне прыходзілася часта на хаду. Аповесць была б значна паўнейшай і больш акругленай, калі б ёй удзяліць болей увагі, сабраць жывы, цікавы і багаты матэрыял з партызанскага руху. Ну, мне падаецца, што даволі крытычнае стаўленне Якуба Коласа да сваёй творчай дзейнасці, і гэта яшчэ паказвае тое, што сапраўды Якуб Колас быў у нейкія тэрміны, у нейкія дэдлайны, як зараз кажуць, упісаны, то бок яму трэба было за нейкі канкрэтны час напісаць гэты твор. І вось у лісце да Сергея Гарадзецкага, дарэчы, ён часта яму пісаў у 30-х годах і згадваў таксама пра свае творчыя поспехі ў напісанні аповесці «Дрыгва». Вось што піша Якуб Колас у лісце ад 20 кастрычніка 1933 года. «Теперь я тороплюсь окончить свою повесть «Дрыгва». Мне нужно дописать ее не позже 10 ноября. Пишу вечерами, днем хожу в академию и тоже пишу, если подвернется свободное время». Зноў-такі варта сказаць, што з гэтага вынікае, што Якуб Колас вельмі шмат аддаваў творчую сілу, увагі, напору, напэўна, для напісання сваёй аповесці «Дрыгва». І зноў-такі гэта падкрэслівае тое, што Колас быў у нейкім чынам упісаны ў пэўныя тэрміны. То бок атрымоўваецца па звестках Коласа, роўна адзін год ён пісаў аповесць. З канца 1932 года па канец 1933. І вось ужо в наступным лісце да Сергея Гарадзецкага 23 снежня 33 года, ўжо канец года, ён піша наступнае. «Теперь я теперь закончил повесть «Дрыгва», она уже печатается и скоро выйдет. Не готова обложка. Пишу небольшую детскую поэму, которую хочу закончить 1 января 1934 года». Гэта сведчыць нам пра тое, што ўжо у наступным годзе да, у канцы года 33-го Дрыгва друкуецца, рыхтуецца да выдання, а у канцы 1930, у пачатку 1934 года выходзіць тая знакамітая кніга «Дрыгва». Вось я вам і прадэманструю. Вось бачыце, даволі так па сённяшніх часах, магчыма, даволі проста яна выглядае. Вось абрысы галоўнага героя дзеда Талыша. І вось такім чынам выглядае кніга 34 год сапраўды. Аднак варта сказаць, што кніга «Дрыгва» Якуба Коласа не была першай. Наогул па раскапаных звестках у гісторыі беларускай літаратуры было тры дрыгвы. Дрыгва Якуба Коласа, аповесць, была трэцяй. Вось вы можете пабачыць яшчэ і дрыгву, якую напісаў Ілля Гурскі. Важна сказаць, што гэта была не аповесць, гэта была п'еса ў трох дзеях да 28 года. Гэтаксама п'еса была і напісана Францішкам Ляхновічам, таксама вядомым беларускім літаратарам, творцам, які у свой час быў у 30-х годах адзін з першых літаратараў рэпрэсаваным. Вось. І якраз ён напісаў першую дрыгву 1925 годзе, якая знаходзіцца ў бібліятэцы класіка беларускай літаратуры. Важна таксама адзначыць, што Дрыгва пасля выхаду у пачатку 1934 года вельмі хуценька была перакладзена на рускую мову. І зноўку, звяртаючыся да эпісталярнай спадчыны Якуба Коласа, мы ўжо можам ведаць, і хто быў перакладчыкам. Прозвішча гэтага чалавека Хаванскі, першым перакладчыкам Дрыгвы на рускую мову. Да? І разам з тым мы можам ужо ведаць, калі Дрыгва на рускай мове, пераклад на рускую мову выйшаў у свет, як кажуць. Да? Тут варта звярнуцца да ліста Якуба Коласа ад 26 сакавіка 34 года да Рабінінай Александры Петровны, якая з'яўлялася загадчыкам сектара нацыянальных літаратур дзяржаўнага выдавецтва мастацкай літаратуры, што знаходзілася у сталіцы тагачаснага Советского Союза, Москве. Вот что пишет Якуб Колас. «Я уже, пожалуй, надоел вам своими письмами, но все же хочу известить вас, что перевод Дрыгвы на русский язык окончен. Я его посмотрел, кое-что исправил. Думаю, что перевод можно признать неплохим, удовлетворительным. Я настаивал, чтобы Хованский, переводчик, написал вам о том, что перевод окончен. Написал ли он, не знаю, вероятно, завтра, послезавтра он его вышлет. И к 1 апреля перевод поступит в редакцию». То есть можна з гэтага зрабіць выснову, што ўжо у сярэдзіне 1934 года быў пераклад на рускую мову. Больш за тое, варта сказаць, што сам твор набыў вельмі вялікую папулярнасць ужо пасля ну, вось, літаральна першага выпуску, першага выхаду гэтай кнігі ў свет. Пра што гэта сведчыць? Дакладней, якія прадметы пра гэта сведчаць? Да? Гэта перавыданні, якія ў нас ще знаходзяцца ў фондах нашага музея. Перавыданні 1935, 6 і 7 гадоў, то бок акрамя першай кнігі яшчэ выйшла тры кнігі ў 1930-х годах, што, канешне, не можа не сведчыць пра пэўную папулярнасць кнігі ўжо ў даваенны час. Ну і важна сказаць, што, канешне ж, тэксты Коласам дапрацоўваліся. Вядома, што Якуб Колас быў вельмі, ну, скажем так, патрабавальны да тэксту, вельмі крытычна ставіўся нават да сваёй працы. Адпаведна, ён заўсёды працаваў са сваім тэкстам. Ну, як і з тэкстам іншых, калі ён браў рэдагаваць і пісаць на іх, на творы, рэцэнзіі. Колас сапраўды змяняў тэксты, і ў розных рэдакцыях, у другім, трэцім выданні твора мы можам пэўныя адрозненні бачыць. У чым адрозненне розных выданняў кніг, розных рэдакцыяў, мусіць, можна і так назваць, заключаліся. Калі першае перавыданне кнігі Якуба Коласа, аповесці «Драгва» ў 1935 годзе, там знаходзіліся невялічкія праўкі, то адносна ўжо трэцяга ці другога, дакладней, выдання 36 года былі праўкі значна большыя, і тэкст быў значна больш перапрацаваны. Былі скарочаны некаторыя урыўкі, якія закраналіся пытанні польскага, беларускага нацыянальнага адраджэння, адносіны гэта адраджэнне да бальшавікоў, ну і у гэтым падобным ключы і рэчышчы. Важна сказаць, што таксама ёсць у фондах музея перавыданні з розных гадоў з аўтографамі Якуба Коласа, якія ён прысвячаў сваім блізкім людзям, менавіта Юрку Лёсіку, гэта яго стрыечны брат па маці, і таксама Ігнасю Міцкевічу, які, ці Ігнат Міцкевіч, які з'яўляўся дзядзькам Якуба Коласа, таксама блізкі сваяк, і таксама ёсць дарчы надпіс Коласа вось гэтаму чалавеку. Больш за тое, важна сказаць пра пераклады яшчэ тое, што пераклад яшчэ даваенныя, у даваенныя часы быў і на польскую мову. З'явіўся ён у 1936 годзе і быў зроблены не на тэрыторыі Польшчы сучаснай, на тэрыторыі Савецкай Беларусі. Вось мы можам з вами пабачыць гэту кніжачку, ну, дакладней, пераклады на польскую мову, але не гэтага, трошку пазнейшы, ўжо пасляваенны час, это 50-е гады пачатак, пераклад «Драгвы» на польскую мову, але в 36 годзе назва была трошачку іншая, называлася на «Мократла», і аўтар была жанчына, якая нарадзілася на тэрыторыі Беларусі, якой быў вельмі складаны лёс, вось, якая вучылася ў Кракаве, муж, які быў дзеячом камуністычнай, сацыялістычнай партыі польскай. І вось у 30-х годах Ядвіга Машынскі-Гельтман зрабіла першы пераклад на польскую мову. Прычым гэтая кніга выйшла ў друкарні імя Сталіна. Ну, у 30-х годах, вядома, друкарня мела такую назву. Ну і у сярэд... колькі асобнікаў выйшла, гэта сярэдняя колькасць серыйны лік па тых часах, гэта 2685 асобнікаў. Важна сказаць таксама, што Колас фактычна не быў знаёмы са сваім героем, калі пісаў аповесць. Быў толькі, можна сказаць, завочна знаёмы. Бо спачатку Коласа прыцягнула вось гэты расповед старога партызана пра свае, скажем, подзвігі ў абароне уласнага кавалку зямлі. Колас так прызнаваўся чытачам газеты «Літаратура мастацтва» ў 34 годзе: «Чым падкупіў мяне гэты расказ? Цікава была сама ідэалагічная эвалюцыя старога жыхара глухога Палесся. Як ён з чалавека непісьменнага, адсталага фармаваўся свядомага старонніка савецкай улады і актыўнага барацьбіта за яе, а значыць, за свае класавыя інтарэсы. Вось гэта фармаванне новага чалавека пад уплывам розных акалічнасцей, як навала белапольскай акупацыі, жорсткая расправа акупантаў з бедняцкім сялянствам, асабліва з тым, што спачувала бальшавікам з аднаго боку, з другого боку уплыў бальшавізма, прадстаўнікоў Чырвонай арміі і падпольных камуністычных арганізацый, я і палажыў у аснову сваёй аповесці». Больш за тое, мне падаецца, што калі мы прабярэм гэты вось, ну, нейкім сэнсе ідэалагічную падаснову, якая мусіла паказаць, што дзед Талаш змагаўся за савецкую ўладу супраць Польшчы, да, у польска-савецкай вайне. Важна сказаць, што Колас зумеў паказаць дзеда Талаша як чалавека абаронца за уласны кавалачак зямлі, так бы мовіць, тутэйшага селяніна, якому ну, палітыка была мала цікава. Вось. І мне здаецца, што ў Коласа гэта вельмі добра атрымалася. Мусіць, той уважлівы чытач, калі вельмі добра было, будзе і глыбока асэнсоўваць тое, што ён перачытаў, ён гэтыя матывы якраз такі Якуба Коласа ўбачыць. Колас яшчэ наступнае прыгадваў, што работа над аповесцю мяне захапіла сама па сабе. Захапіла яна і таму, што я больш-менш добра ведаў Палессе, адлюстравана ў маіх аповесцях у палескай глушы, ў глыбі Палесся. Сапраўды, можа быць, і Колас узяўся за гэты твор з-за таго, што былі ўзаемадачыненні Коласа і палескага краю. Таму што месца, дзе нарадзіўся дзед Талаш, пад Петрыкавам, таксама з'яўляецца гомельскім Палессем. Да? У свой час Якуб Колас працаваў на настаўнічаў на берасцейскім Палессі.